Вось глядзіце, вы уладальнік якой-нибудь невялікай кавярні у раённым ці абласным цэнтры Беларусі. І вы хочаце, каб у вас кавярня была у беларускім стылі. А чаму беларускім? А бог яго ведае. Ну, чамусьці модна так цяпер. Вось заходзяць якія-нибудь турысты і пытаюцца. Здравствуйте, а у вас что-нибудь есть в белорусском стиле? А у вас і няма нічога. І вось што вы зробіце, каб гэты беларускі стыль стварыць? Ну, напрыклад, можна латы рыцарскія пры ўваходзе паставіць. Але гэта дорага. Можна лапці гронкамі па ўсім рэстаране павесіць. Але тады у вас толькі хлеб з вадой будуць замаўляць. Альбо можна ўсё матрошкамі заставіць. Матрошкі? Гэта ж не беларускае. Што, правда не беларускае? А чаму іх тады ўсюды прадаюць? Карацей, што б такое недарагое, але дужа шляхетнае прыдумаць? Прыдумалася! Канешне ж, вось гэта, і гэта, і гэта, і гэта, і гэта ўсё. У сотнях кавярняў, рэстаранаў, музеяў па ўсёй Беларусі вісяць рэпрадукцыі чорна-белыя мастака 19 стагоддзя Напалеона Орды. За апошнія 20 год яны сталіся сутнасцю і сэнсам побытавага гістарызму ў Беларусі, выкарыстанне якіх у афармленні ўсяго каля гістарычнага настолькі заўважнае, што стала ўжо прызнакам дрэннага густу. Пра Напалеона Орду усе ведаюць, што ён быў мастаком. Але гэта не так. Ну, дакладней, не зусім так. Справа ў тым, што ў сваім жыцці Напалеон Орда паспрабаваў вельмі шмат розных прафесій. Але, як звярнуў увагу беларускі даследчык творчасці мастака Алесь Суша, ва ўсіх сваіх справах, апроч малявання, Напалеон Орда зведаў паразу. За пэндзель жа, ну, а дакладней за аловак, ён узяўся па-сур'ёзнаму толькі пасля 50 гадоў. І аказалася, што менавіта гэтая справа праславіць яго на стагоддзе. Асабліва ў Беларусі. Ну, можа, не ў моманце быў. Я цяпер не ў рэсурсе. О, а ў мяне да 50 яшчэ час ёсць. Але давайце ўсё па чарзе. У 1823 годзе Напалеон Орда паступіў у Віленскі універсітэт. Дарэчы, на фізіка-матэматычны факультэт, ніякі не мастацкі. І добра вучыўся, спрытна ў яго ўсё выходзіла. Ну, але як добры хлопчык, відавочна, што Напалеон падчас навучання удзельнічаў у розных падпольных студэнцкіх арганізацыях, якія не рабілі нічога супрацьзаконнага, апроч супольных мараў пра адраджэнне Рэчы Паспалітай. Дык і ў нас за мары ад 15 сутак даюць. А Напалеону Орду далі 15 месяцаў. На трэцім годзе навучання іх сябрамі схапілі, арыштавалі і прысудзілі. Таму рэшту вучобы Напалеон Орда правёў у Астрозе, адкуль выйшаў, відавочна, без дыплома. Так і вярнуўся ён у родныя Варацэвічы без вышэйшай адукацыі. Параза першая. У 1830 годзе на землях былой Рэчы Паспалітай успыхнула паўстанне супраць расійскай імперыі. Напалеон Орда, як адказны шляхціч, вырашыў далучыцца да гэтага паўстання. Ён сабраў сваю сумку, развітаўся з роднымі і адправіўся ў лясы. Напалеон Орда не меў ніякай вайсковай адукацыі. Але спачатку ён узначаліў паўстанскі атрад у сябе на радзіме. Пасля перайшоў стралком у конную кавалерыю літоўскай гвардыі, даростам да чына капітана і нават атрымаў ордэн Віртуці Мілітары. Это найвышэйшы ордэн за смеласць, які ў тыя гады давалі ўсім паўстанцам. Карацей, па выніку ён стаўся напаўпрафесійным вайскоўцам, хаця вучыўся да гэтага на фізіка. Але што з таго? Паўстанне было задушанае, царства польскае ліквідаванае. Пачаліся рэпрэсіі супраць касцёла і ўсіх шляхецкіх свабодаў. Напалеон Орда, як і сотні іншых паўстанцаў, эмігравалі ў Еўропу. Другая, балючая і вельмі страшная параза. У эміграцыі Напалеон Орда пасяліўся ў Парыжы і вырашыў, што найлепшыя лекі ад душэўных пакутаў і ўнутраных згрызотаў гэта нейкая актыўная дзейнасць. І добра, калі гэта дзейнасць будзе ў сферы чаго-нибудь прыгожага. Таму ён вырашыў заняцца маляваннем і музыкай. І ў яго адразу пайшло.
І каб не склалася ўражанне, што Наполеон перагарнуў старонку і проста ездзіў у сваё задавальненне з пэнзлем па Італіі і маляваў прыгожыя пейзажы, трэба сказаць, што ён быў вельмі актыўным удзельнікам эміграцыі, палітычных, культурных і сацыяльных рухаў у гэтым працэсе. Але ж хочацца ўпікнуць. Вось уявіце, сядзіць Наполеон, напрыклад, на беразе какого-нибудь возера Гарда ў Італіі, п'е віно, закусвае сырам і малюе нейкі лёгкі пейзаж. А ў гэты час у ягоным родным Янова, ці дзесьці ў наваколлі, закрываюць чарговы каталіцкі касцёл. Я думаю, Наполеон Орда таксама нешта адчуваў з гэтай нагоды, але проста не ведаў, што з гэтым рабіць на той момант. Але лепш за ўсё у Наполеона Орды пайшло якраз з музыкай. Так, не з маляваннем, а менавіта з музыкай. Таму што гэтай навуцы яго вучыў новы добры сябар Фрэдэрык Шапен. Cześć chłopaki! Вось так вось. А ў 1837 годзе Наполеона Орду запрасілі працаваць у парыжскую оперу. Ён там выкладаў музыку, а таксама сам пісаў розныя паланезы ды мазуркі. Праз 10 год, у 1847 годзе, Наполеона Орду запрасілі быць дырэктарам парыжскай оперы. Гучыць дырэктар парыжскай оперы. Уяўляеце, нарэшце, веліч і слава прыйшла да Наполеона Орды. Пришел дядька до поспеху. Фартила мужику. А где подвох? Калі вы хоць трошкі ведаеце еўрапейскую гісторыю, то ўжо здагадваецеся, дзе тут падвох. Бо пасля 1847 года ідзе год 1848, год вялікіх еўрапейскіх рэвалюцый, якія названы прыгожым словам «Вясна народаў». У Францыі памянялася ўлада, і Наполеона Орду выгналі з оперы. Чарговая фіаска нумар 3 у яшчэ адной сферы. Бясконцыя чорныя лебедзі нібыта праследавалі Наполеона. А чорных не было? Але здарыўся цуд. У 1856 годзе расійскі імператар Александр II памілаваў усіх удзельнікаў лістападаўскага паўстання. Наполеон Орда адразу кінуў усе свае справы і выехаў на радзіму, пакінуўшы ў Парыжы жонку і дачку. На радзіме 50-гадовы, ужо 50-гадовы фізік, ваенны, музыка вырашыў заняцца хоць нейкай сферай, дзе як мага радзей прылятаюць чорныя лебедзі. І ён падумаў, што гэта будзе сельская гаспадарка. И что, пайшло? Яшчэ як пайшло. Найперш, ён вырашыў заняцца не земляробствам, а жывёлагадоўляй. Ён завёў 1000 гішпанскіх авечак. Уявіце сабе, на Піншчыне 1000 гішпанскіх авечак. Зрэшты, і шмат іншай дробнай жывёлы. Ужо праз год стала зразумела, што гаспадарка Наполеона Орды адна з самых заможных у наваколлі, і яна працягвала расці. Але тут нечакана прыляцеў яшчэ адзін чорны лебедзь. Памерла маці Наполеона Орды. А без яе ён не мог быць гаспадаром на сваёй зямлі. І ён вымушаны быў сысці з гэтай справай. Чарговая параза Наполеона. Дык а овечки что? Напэўна, у Гішпанію пайшлі. І вось пачатак 1860-х гадоў. Наполеону Орду 55. У жыцці нічога не склеілася. Дзесьці далёка ў Парыжы сям'я. На здратаванай радзіме пачынаюцца хваляванні. Падавалася б, кладзіся ў гроб і памірай. Так, а калі мерку на касцюмчык будзем рабіць? І туфлі лакіраваныя? Пажыў карацей. Дарэчы, гэту музыку напісаў Фрэдэрык Шапен. Яны з Наполеонам Ордам былі вельмі блізкія, асабліва ў апошнія гады Шапена. Ён паміраў у страшных пакутах у Парыжы, і ўсе апошнія гады Наполеон быў пры ім. А пасля смерці знакамітага легендарнага кампазітара Наполеон Орда заўсёды з сабой вазіў лісты ад свайго блізкага сябра. Але Орда валодаў нейкай дзіўнай жыццёвай энергіяй. Ва ўсёй гэтай стрэсавай сітуацыі ён раптам узгадаў, што ўмее маляваць, і робіць гэта вельмі неблага. Наполеон Орда бярэ аловак. Так, это ж не аловак. Ёсць аловак? Ага, дзякуй. Бярэ аловак, мальберт і замалёўвае свае родныя Варацэвічы. І раптам разумее, што вот якраз гэта маляванне і ёсць ягоны шлях у будучыню. Уявіце сабе, 1862 год. Все навокал востраць косы.
А стары ўжо варацэвіцкі шляхціч пачынае падарожнічаць па краіне і замалёваць дзесяткі самых розных архітэктурных помнікаў. Паўстанне ідзе, усё навокал гарыць, а орда ездзіць і малюе палацы, сядзібы і касцёлы. Але за сваю смеласць яму па выніку давялося расплаціцца яшчэ раз. У 1866 годзе, ужо праз 3 гады пасля паўстання, Напалеона абвінавацілі, што ён нібыта удзельнічаў у гэтым паўстанні, хаця гэтага дакладна не было. Але расійская Феміда вельмі часта глядзіць кудысьці не туды. І ў гэтай сітуацыі здарылася тое ж самае. Напалеон Орда вымушаны быў правесці ў турме амаль што цэлы год, перш чым яго выпусцілі на волю. Па выхадзе з турмы Напалеона цалкам пазбавілі маёмасці. І ён пасяліўся ў сваіх сваякоў з кірмунтаў, якія вельмі паважалі яго як мастака, як музыку, як сябру Міцкевіча і Шапена. Такі вось пакручасты лёс чалавека. Але калі вы думаеце, што гэта канец, то гэта не так. Гэта толькі пачатак. Гэта пачатак? Божачкі, ратуй! Тыя шматлікія малюнкі, якія Напалеон рабіў у 1860-х гадах, былі толькі трэніроўкай. Самае цікавае пачалося ў 1870-х. І тут, напэўна, трэба крыху кантэкста. Пасля паўстання 1863 года на нашых землях пачалася страшная рэакцыя. Закрывалася ўсё, што звязана з пальшчызнай. Закрываліся касцёлы і гімназіі, нішчыліся кнігі, тысячамі высылаліся людзі ў Сібір. Па сутнасці, на вачах гінула цэлая цывілізацыя. І што ў гэтай сітуацыі мог зрабіць стары 65-гадовы, так, ужо 65-гадовы Напалеон Орда? Іншае можа быць і нічога. А Напалеон вырашыў дзейнічаць. Ён вырашыў рабіць тое, што ўмее лепш за ўсё – фіксаваць знікаючую цывілізацыю. І ён пайшоў маляваць цэрквы, касцёлы, сядзібы у малюнках і літаграфіях. Толькі проста маляваць мала. Руіны ўсе малююць. Трэба зрабіць гэту справу максімальна маштабнай, каб яна стала эфектнай. І Напалеон Орда прыдумляе, як зрабіць яе маштабнай. У 1872 годзе Напалеон Орда пачынае справу свайго жыцця. Ну, нарэшце. Так, цэлую зіму ён малюе маршруты, даследуе розныя дарогі, вывучае інфармацыю, збірае звесткі. І ўсё для таго, каб наступным летам выправіцца ў вялікую экспедыцыю, падчас якой ён замалюе дзесяткі самых розных архітэктурных помнікаў былога Вялікага княства Літоўскага. Звернем увагу, што Напалеону на той час было 65 гадоў, і ён усе свае маршруты хадзіў нагамі. Пасля вяртання з экспедыцыі Напалеон Орда робіць са сваіх малюнкаў літаграфіі, складвае іх у шыкоўны альбом і едзе з гэтым альбомам у Варшаву. І вот тут вельмі важна. Напалеон Орда праводзіць вельмі граматную піар-акцыю. Ён расказвае пра свой альбом, піша пра яго ў газетах, праводзіць выставы, дорыць гэты альбом розным селебрыці таго часу і просіць іх таксама напісаць пра гэты альбом. Па выніку ён, як бы мы зараз сказалі, разаграе свае соцсеткі па максімуму і патрапляе ў кропку. Дарэчы, подписывайтесь на наш канал і ставьте нашему відэо падабайкі. Добра зроблены альбом з помнікамі архітэктуры і памяці Вялікага княства Літоўскага цудоўна заходзіць людзям. Заходзіць настолькі, што ягоны продаж прыносіць вельмі неблагі прыбытак 65-гадоваму Напалеону Орду. Такі сабе палкоўнік Сандерс па-беларуску. Ну а што, яны нават крыху падобныя. І гэта яшчэ не канец. Ну ты надакучыў. Ага, во-во. У 66 гадоў Напалеон Орда паўтарае сваю акцыю. Экспедыцыя, збор матэрыяла, сотня малюнкаў, альбом, разагрэў аўдыторыі, профіт. Пасля ў 67 гадоў яшчэ раз, у 68 гадоў яшчэ раз і пасля яшчэ раз. Ён што, бессмяротны? На жаль, не. Усяго выйшла 8 альбомаў малюнкаў Напалеона Орды. І толькі апошні з іх выйшаў ужо пасля смерці самого Напалеона. Гэта значыцца, што ўжо пасля 70 гадоў Напалеон Орда хадзіў, маляваў, выдаваў і піарыў свае альбомы, каб зарабіць, каб захаваць, каб перанесці нашу спадчыну ў будучыню. Імя Напалеон усё-такі вельмі моцна паўплывала на лёс гэтага чалавека.
І ягоная жыццёвая біяграфія направду шмат што можа нам расказаць. Пра тое, што не трэба баяцца перашкод, пра тое, што трэба ўмець пачынаць спачатку, калі папярэдняя справа скончылася дрэнна. І пра тое, што трэба не баяцца ўмець маштабіраваць, калі гэтага патрабуе сітуацыя. Заўсёды трэба глядзець крыху за гарызонт.